Хто быў той першы чалавек, які ўсыпаў жменьку збожжа ў кіпячую ваду? Дзе ён жыў? На якой мове размаўляў? Девочки, подружки мои, гляньте вы хоть раз на мяне. Запеканым дзедам хаджу, я ж яго славіць хачу. Хоць жа я ножачку зламлю, все равно я яго зловлю. Хоць жа я попалюся, за дядулькам паганюся. Дзень добры! Што за людзі будзеце? Чаго да нас заблукалі? Дык дачулі мы, што ў вас цялушка ёсць на продаж. А ці можна яе сватам паглядзець? Цялушка ў нас ладная. Баюсь, у вас грошай не хопіць, каб яе купіць. Грошы? А вы нашы грошы не лічыце. Вы тавар паказваеце. Ну, тады заходзьце ў хату. Раскажаце, што вы за купцы такія. Трэба ж ведаць, ці добры гаспадар будзе ў нашай красуні. Добры, добры, мы добры, а ён яшчэ лепшы. Ураджай з поля, сваты на ганак. Адбылася адна гісторыя пад Ваўкавыскам. Спадабалася дзяўчына адразу двум хлопцам. Не змаўляючыся, адправілі яны да яе сватоў. І трэба ж такому здарыцца, з'явіліся сваты каля брамы маладзіцы ў адзін і той жа час. Што рабіць бацькам нявесты? Доўга сядзелі за сталом. Нарэшце гаспадары вынеслі два чыгунка з шупеней і паставілі перад кожным з жаніхоў. У адным чыгунку свіны хвост стаяў тарчма, а ў другім ляжаў поперак. Сваты без слоў зразумелі, каго з жаніхоў прывіталі, а каму адмовілі. Шупеня. Наварысты, сытны, вельмі густы суп, больш падобны на рагу. Ні вяселле, ні хрэсьбіны не абыходзіліся без яе. У склад гэтага супу уваходзілі фасоля, гарох, грыбы. Ячныя крупы альбо груцы. Усё запраўлялі засмажанымі скваркамі і кавалачкамі мяса. Гатавалася шупеня ў печы, дзе тушылася ў чыгунных гаршках. Падавалі шупеню з салёнымі агуркамі, хлебам, зелянінай, грыбамі, смятанай і яйкам, звараным у мяшочак. Смачна! Але штодзень елі звычайна зусім іншае. Жонка, завары мне сёння бацвіння, а? Дык ты ж ужо еў. А? Сёння жур у пячы стаіць. Ну, заўтра зрабі. А заўтра нельга. Чаму гэта? Дзень асячэння галавы Іоанна Прадцечы. Фу, прости, господи. Усё твои забабоны. Вонь, у корчме люди идут, и ни один человек не помер. Ни один. А хай хоць кароль есть. А ты не будзеш. Ели бацвінне і каралі. Нахвальвалі ды заморскіх паслоў частавалі. Гэта упадабаная, можна сказаць, культавая ежа беларусаў. Сакрэт старадаўняга бацвіння — кіслае бурачнае лісце. Бацвінне гатавалі халодным і гарачым. Халоднае запраўлялі абвараным маладым лісцем буракоў, крапівы, а бывала і лебядой. Дадавалі зялёны лук і свежы агурочак. Гарачае бацвінне варылі на мясным булёне. З 19 стагоддзя разам з корнем пятрушкі, салеры, лукам у бульён сталі дадаваць і бульбу. Абавязкова лаўровы ліст і гарошкі чорнага перцу. Соль па густу. Затым дадавалі галоўны інгрэдыент: парэзаныя маладыя лісця і карані буракоў, зялёны лук, пятрушку, кроп. Напрыканцы улівалі пражаную на алеі і разведзеную булёнам муку і смятану. Вараныя яйкі рэзалі ў талеркі. Ганарлівая польская шляхта кпліва з насмешкай называла сваіх суседзяў, жыхароў Вялікага княства Літоўскага, бацвіняжамі. Ваша мощь! Ваша мощь! Чаго равеш? Гэта ж сёння сын ваш прыязджае з маладой жонкай. Дык чым частаваць будзем? Звары, мабыць, крупніку. Ай, дай бог. А дзе ж гэта вы бачылі, каб гасцей звычайнай поліўкай сустракалі? Дзень добры. А дзе ты бачыў, каб яны ў сваіх гарадах сапраўдную поліўку елі? У іх там суп. Як-як? Суп. Ды такі рэдзенькі, што ў іх там крупіна за крупінаю ганяецца з дубінай. Ай, божачкі. Ага. Імчы на кухню. Ага. Чакай. А? І мне прынясі. Ваша мосць. Прынясі. А, зразумеў. Для сялян і збяднелай шляхты крупнік быў асноўнай стравай на працягу многіх стагоддзяў. Посны або сытны, яго заўсёды варылі густым, ці, як тады казалі, нажорыстым. З новага ўраджаю адзін раз у годзе сяляне варылі крупнік з жытніх зерняў. Увесь астатні час гэты суп рыхтавалі з ячных крупаў. Радзей з аўса, грэчкі, проса. У хаце стаяў мяшаны дух сушаных грыбоў, морквы, салеры, кропу і іншых траў, каб добрая і духмяная была поліўка ўзімку. Асновай крупніку быў бульён мясны альбо з агародніны. З крупаў гатавалі вадкую кашу. У адным выпадку запраўлялі смажаным салам, алеем, дадавалі свініну, ялавічыну, у іншым асобна прыгатаваную гародніну. Заўсёды ў крупнік клалі смятану і свежую зеляніну. Абавязкова кампанентамі былі гэтак жа грыбы і морква. Пах ад крупніку ішоў такі, што калі і не хочаш есці, ўсё роўна сядзеш да стала. Адась, табе што, нешта за сняданкам не спадабалася? Скрывіўся, быццам атруты ў рот набраў. Нават татусь заўважыў. А што мы такое пілі? Нешта гарчэчнае? Гэта кава, мусік. Кава. Яе раніцу піць арыстакраты. Ты што, не ведаеш? А я люблю грамадку. Грамадку. Мінулы век. Калі хочаш, каб цябе прымалі высакародных людзей, мяняй звычкі. Ну а чаго ж? Словы маладой паненкі мелі рацыю. Даўным-даўно кароль польскі і вялікі князь літоўскі Ягайла прывёз сваю маладую жонку, каралеву Ядвігу, ў родныя мясціны. Раніцай сваячка князя прынесла ў пакой каралевы сняданак, поліўку, прыпраўленую яечнымі жаўткамі ды карэннямі. А да поліўкі печыва ды сухарыкі. Глядзіць Ядвіга на залаты кубак на срэбным падносе, а як есці не ведае. Гаспадыня зразумела збянтэжанасць госці. Узяла ў руку кубак, нахіліла яго да сябе, абмакнула ў поліўку печыва і пачала снедаць. Але як толькі Ядвіга стала есці, адразу забылася на ўсе нязручнасці. Іншы варыянт гэтай поліўкі елі мяшчане ды дробная шляхта, і звалася яна грамадка. Рабілі яе наступным чынам. Кіпяцілі піва. Дадавалі цукар, узбітыя жаўткі, тварог, смятану. Следам ішлі розныя спецыі: імбір, кмен, карыца. Падавалі суп з грэнкамі. На працягу многіх стагоддзяў грамадка была першай у спісе галоўных страў, якія падаваліся да шляхецкіх сталоў. Так хто ж быў той першы чалавек, які ўсыпаў жменьку збожжа ў кіпячую ваду? Дзе ён жыў? На якой мове размаўляў? А можа, гэта былі першыя людзі, якіх выгналі з раю, Адам і Ева. Абед на вечар адкладзі, а бульбу сёння пасадзі.